А пятой частки нема? Что? Пятой. Светолат у нас Ага. один. Светолат у нас один. Не, Я вот. понимаю, ну вот из этой серии. 4, а пятой нема? Нема. Але ёсць чуткі, што хутка будзе. Калі вы яшчэ не бачылі гэтыя кніжкі, то я вам шчыра зайздрошчу. Усіх вітаю. Зараз Ірына Дубянецкая, стваральніца канцэпцыі, укладальніца серыі кніг «Традыцыйны светалат беларусаў», раскажа, як распачынаўся гэты праект, якія былі складанасці, якія адметнасці ў гэтых кнігах і, канешне, што чакае аматараў беларускай міфалогіі наперадзе. По-перше, это стваральніца канцэпцыі, Канцэпцыі. укладальніца, адна з двух укладальнікаў, адна з двух рэдактараў і адна з розных аўтараў. І перакладчыца на ангельскую мову. І, Ну, гэта так зусім амаль што вашы кнігі. Это я іх разглядаю як мае кнігі. Так, Так. так. Яны не толькі мае, але яны вельмі мае. Вельмі вашы, зразумеў. Вось, тады пытанне пра гэтыя кнігі. Як распачаўся гэты праект, цікавы сваёй менавіта навукова-папулярнасцю, яны і разумныя, і прыгожыя, гэта ўсё пераплецена. Карацей, хто вырашыў з трошкі бліжэй да сонца нарабіць такой прыгажосці? Насамрэч вырашыў гэта Владзімір Гусаку. На той час старшыня прэзідыуму акадэміі. Мы бы гэтага бы не рабілі самі. Яно пачалося вот з гэтай кніжкі, трошкі бліжэй да сонца, трошкі далей ад месяца. Яно пачалося, это таксама была ініцыятыва Гусакова. Ага. І гэта таксама ініцыятыва, якая не знайшла водгука у маіх калегах. Таму што ён хацеў менавіта навукова-папулярнае, а калегі хацелі навуковае. Так, так. Вось. Якраз я і падумала, што калі ў нас ёсць нагода рабіць навукова-папулярнае, то мы зробім што-небудзь практычна культуратворчае. Не навукова-творчае, а для культуры. І вот гэту кніжку вы ведаеце. У яе вельмі складаная канцэпцыя. Калі я прапанавала гэтую канцэпцыю, тады все ўзрадаваліся, усім стала цікава і все пачалі працаваць. Таму што спачатку як бы энтузіязму сапраўды не было. Вось. І тут вот сапраўды канцэпцыя такая, што мы проста бачым цалкам зрэз беларускага мыслення ад народнай культуры да аўтарскай, ад старажытнай да сучаснай і пра тое, як культура саму сябе рэпрадукуе, самой сабе пярэчыць, як яна развіваецца. Это все ў гэтай кнізе можна відаць менавіта праз такую шматслойнасць этой кнігі. І калі яна выйшла, то як бы Гусакоў застаўся нібыта задаволены, але ён хацеў яшчэ больш папулярную, яшчэ больш ілюстраваную. І тады зрабіце альбомы. Мы неяк адразу сталі проста в штыкі, якія альбомы. Мы не робім альбомы, мы навукоўцы. І потым альбомы ператварыліся проста ў ілюстраваныя кнігі. Вось. І тады мне, конечно, гэта было... У нас была праблема ілюстрацыйная з першай кніжкай, таму што там мастак, які згадзіўся з вялікім энтузіязмам, вельмі згадзіўся гэта рабіць, і зрабіў бы гэта вельмі добра, бо ён бы ўсё жыццё ў тэме. Ён пагаварыў з выдавецтвам, і яму расхацелася. Вось. І я адразу прапанавала Максіму, таму што мы шчыльна працуем разам, і сапраўды мы мусіць маглі ўзбіцца на супольны, на нейкі лягчэй знайсці гэтыя. Гэта і знайсці, але і гэта нібыта даспела зрабіць нам супольны праект. І Максім таксама пагадзіўся з энтузіязмам, хаця зразумеў, што гэта вельмі вялікая работа. З пятай кнігі у нас яшчэ яго няма, але я магу паказаць, як он выглядае без тэкстур і з тэкстурамі. І тады было, трэба было вырашыць, колькі будзе гэтых ілюстраваных кніжак і якія яны будуць. Пытанне было 4 ці 5, таму што ў кнізе 5 раздзелаў, але яны нероўныя. У выніку потым вырашылі. Таксама кожны раз, калі впрыгаешся в праект, не ведаеш, якім ён будзе і што ён будзе вымагаць ад цябе.
ніколі не ведаеш. Это вельмі часта пасля вялікіх праектаў людзі кажуць, каб ведаў, не браўся б. І, значыць, тут была адразу вот па канцэпцыі, па тэксты, які спалучаюцца з ілюстрацыямі, але тэксты трэба было, ну, мы абапіраліся спачатку на гэтую кнігу, і кнігі меліся быць дзвюхмоўныя, беларуска-ангельскія. Ну, а потым в акадэміі нам, значыць, сказалі, што давайце трохмоўныя рабіць. І гэта была праблема, таму што гэта вымагала вельмі кароткіх тэкстаў. Таму што тая самая колькасць старонак, тая самая колькасць тэм, але на траціну карацей павінны быць тэксты. Вось. Ну і гэта была вельмі вялікая работа, як бы самі адаптоўваць гэтыя тэксты, каб яны засталіся навуковымі, каб яны засталіся як бы вот гэтымі інфармацыйнымі і з нейкай гэтай вось, ну вот часам там мы пішам тое, што як бы ўжо пісалася, часам тое, што ніколі раней не пісалася, то есть штосьці зусім новае. Вось. І пайшлі рабіць, і у нас першая кніжка далася лягчэй за ўсе астатнія. Першую мы з Максімам проста вось удваіх прыдумлялі, што мы будзем маляваць, якія рабіць тэмы. І у нас былі, ну, самыя проста адлётныя думкі. Там, напрыклад, на дарогу, вот што на дарогу мы ў выніку намалявалі такую віктарыянскую дзяўчынку, якая прыгожа апранутая з прыгожай валізкаю, ідзе пасярод поля. А ў нас там былі ідэі проста і тыя сляды галубоў, там, ну, што заўгодна магло быць. І у першай кнізе ў нас все тэксты былі паводле вот гэтай кнігі «Сонца месяц». А далей пачаліся ўжо больш складаныя рэчы, таму што нам пачало не ставаць тэм, нам трэба было дапісваць новыя, а дапісваць новыя, ну, цяпер гэта не заўсёды лёгка, потому што, напрыклад, добра, калі все аўтары на месцы, а калі аўтары параз'язджаліся, гэта нашмат цяжэй. І ў другой кнізе былі новыя артыкулы, у трэцяй много новых артыкулаў, у чацвёртай вельмі много новых артыкулаў, у пятай проста палова будзе новых артыкулаў. То есть яно нарастае. І пачала нарастаць такая, як это сказаць, падрабязная цікавасць Гусакова да ілюстрацыі. Што такое традыцыйная супольнасць? Гэта будзе і вёска, і мястэчка, это можа быць і палац, это можа быць і замак, это могуць быць людзі любога ўзросту, это могуць быць людзі любога сацыяльнага статусу, любога дабрабыту і любой пары года. Значыць, як бы звесці, ну гэта так нашмат, это адна рэч, это адзін пласт як бы гэтай візіі. А другі пласт тое, што мы можам прадставіць, значыць, другі і будзе яшчэ трэці. Другі тое, што мы па максімуме прадстаўляем, наколькі магчыма, беларуска-традыцыйную яшчэ выяўленчае і прыкладное мастацтва, значыць, там, дзе дзесьці саломка, дзесьці кераміка, дзесьці ткацтва вельмі многа, вышыўка, рушнікі, значыць, каб гэта таксама все спалучалася. Значыць, таксама яно мусіць быць розныя, адпаведна, в розных сітуацыях, в розных нейкіх гэтых антуражах павінны знаходзіцца персанажы, альбо не персанажы, потому што это могуць быць не персанажы, просто сімвалы, прадметы. Па-трэцяе, мы, пачынаючы асабліва ад трэцяй кнігі, мы паспрабавалі ввесці як мага больш яшчэ беларускіх гістарычных персанажаў. Значыць, такіх вот, ну, нейкіх важных знакавых. Так. Вось. Заўважна. І вось у нас, і гэта спачатку, это выклікала спачатку праблему у кіраўніцтва. Чаму у вас галава это скарына? Ну, значит, ну добра, ну можна патлумачыць, чаму галава гэта скарына. Значит, і тады мы тлумачым, што чаму, значит, галава, якая міталагічная, якая мае гэтае традыцыйнае разуменне, впісаную там касмалагічна, антрапалагічнае, сацыяльнае і каштоўнаснае з пункту гледжання традыцыйнай супольнасці, але калі мы сюды дадаем як бы то, што вось все іншыя пласты культуры, якія накладаюць на галаву сваю сімволіку, і гэта все выходзіць там і на мыслярства, і на думанне, на прадбачанне, значыць, у нас паўстае скарына, у якога ўжо з галавы растуць там і Карлавы мост празкі, і Полацкая царква, і Вільня, і маленькі скарына Драздовіча там, значыць, таксама па гэтай жа галаве ходзіць.
І гэта, конечно, нашмат цікавей працаваць. Калі мы на слова і думку мы малюем Кірылу Тураўскага, які свае думкі называў слова. І тады у нас таксама все вельмі добра складаецца. Альбо калі мы, напрыклад, даем ілюстрацыю да трышчанай ежоты, пра якую ніхто ў Беларусі не памятае. Это вельмі славуты еўрапейскі раман Трыстана і Ізольда, які в 16 стагоддзі адаптаваны на беларускую мову як трышчана ежота, і мы іх таксама, значыць, вот гэтыя персонажы 16 стагоддзя ўстаюць, альбо там гэтыя Жыгімонт Аўгуст Барбара Радзівіл. Здавалася б, такія дробязі, але яны вельмі важныя, асабліва для тых, хто іх зразумее, гэта проста будзе каштоўнасць. Это вот вы вельмі добра гаворыце для тых, хто разумее. Значыць, па-першае, мы зрабілі тое, чаго не рабілі ніколі ўвогуле у кніжнай культуры. Такое не прынята каментаваць ілюстрацыі ў кнізе. Ад нас з першай кнігі запатрабавалі, каб мы каментавалі ілюстрацыі, потому што чаму вы малюеце гэта. І тады в каментарах да ілюстрацыі паўстала магчымасць там штосьці яшчэ напісаць. Там, напрыклад, як у нас у другой кнізе «В імёнах Бога», там заадно яшчэ расказваецца пра вялікую колькасць шрыфтоў, якімі запісвалася стагоддзямі беларуская мова альбо магла запісвацца. Вот тое, што мы ані в навуковы тэкст мы гэтага не напішам, ані в ілюстрацыю ты не пакажаш, але можам ты напісаць в каментары. Вось. І таму это вот то, што, значыць, вот, як бы мы тлумачым для ўсіх, але штосьці застаецца тое, што мы не тлумачым. Напрыклад, застаюцца вокладкі, якія таксама нясуць якія вельмі насычаныя сэнсава, і на кожнай вокладцы, адпаведна на кожнай кнізе ёсць свае руны. Мы пра руны згадваем, як таксама адзін з відаў пісьма, які ўжываўся ў Беларусі. Свае вялікія сімвалы бачаць усе, але в кожнай ёсць свае малыя сімвалы, якія адпавядаюць менавіта вось гэтай тэме. І гэта нелёгкая работа таксама гэта знайсці. У нас, напрыклад, вот у другой кнізе, вот тут вот паглядзіце, вось пакуль мы знайшлі вот гэты крыж у сонцы, ефрасіемскі крыж у сонцы, мы просто ўжо практычна амаль адчай быў, таму што мы вельмі шмат розных варыянтаў прапаноўвалі, адзін аднаму як бы мы абмяркоўвалі, і все то мне не падабаецца, то Максіму не падабаецца, то нам абоім не падабаецца, а то нібыта добра, штосьці не то. Вот пакуль не атрымалася вот то, што атрымалася, якія як бы сонца, якое адначасова крылы. Зразумела, што як у першай кнізе «Сонца і месяц», вот па гэтай назва трошки бліжэй да сонца, трошки далей ад месяца, гэта як бы скампіляваная назва словы Владзіміра Караткевіча. І ён гэтымі словамі называў як бы вот месцазнаходжанне Беларусі, дзе знаходзіцца Беларусь. То есть трошки далей ад сонца, трошки бліжэй да месяца, такое вот метафізічнае знаходжанне. І у нас сонца і месяц, якія не толькі в беларускай, якія ўвогуле ў любой еўрапейскай і не толькі еўрапейскай традыцыі вельмі моцна нагружаны сімволікай. І вот у нас практычна паўсюль, дзе нейкім чынам у нас сонца і месяц паўстаюць. Тут вот вы можете пабачыць і таксама вот гэтыя салярныя і лунарныя сімвалы. Яны у нас досыць часта, і вот калі мы там вырашаем без іх абысціся, як, напрыклад, у чацвёртай кнізе мы вырашылі, што грамадствам не трэба нам космас, но ў выніку ўзважваюцца на шалях, якія азначаюць адначасова і справядлівасць, і гандаль, як бы вот зусім розныя значэнні, і ўзважваюцца там зноў-такі гэтыя салярныя і лунарныя сімвалы. Вось. І зразумела, што вот таксама, вот, калі вы потым паглядзіце, яны ў кожнай кнізе розныя. Вот. Это я на ваше пытанне адказвала разгорнута. Так. Вось. Таксама тады другое пытанне. Вось. З аднаго боку, я вельмі чакаю 5-ю частку, а з другога я разумею, што она апошняя. Вось, ці будзе нейкі, можа, не працяг, але нешта таксама навукова-папулярнае па тэме беларускай міфалогіі, вось, не навукова-навуковае, а менавіта навукова-папулярнае. Што чакаць далей пасля традыцыйнага светаладу Беларусі? Вось бачыце, якраз тое, што ініцыятыва гэтага праекту належала старшыні прэзідыума акадэміі, зрабіла гэты праект як бы абавязкова і лёгка выкананым. Это все рабілася лёгка, мы лёгка праходзілі там все этапы, якія ідуць ад стварэння кнігі да выдавецтва, і ў тым ліку выдавецтва. У нас выдавецтва толькі беларуская навука, то есть акадэмія працуе за тым выдавецтвам,
і выдавецтва адпаведна загружанае, і гэта зусім нелёгкая работа, вот я думаю, зраблю кніжку, да? Ну, конечно. І таму сказаць, што мы будзем рабіць далей, гэта досыць, ну, это так, это як это сказаць, это такое Ну, можа, хітрае. ёсць якія думкі. хітрае пытанне. Калі, Думак калі не многа. планы, то хаця б Думак, ідэі, думкі. думак многа. У нас думак сапраўды вельмі многа. У нас, відаць, бліжэйшая думка, магчыма, то, што мы, вот, у нас, значит, вот я казала, што я адзін з двух рэдактараў-укладальнікаў, другі гэта Сергей Санько, і мы з ім, то есть у нас з ім як бы ёсць тое, што мы хочам зрабіць, толькі што больш, вот адна з некаторыя з рэчаў ёсць такія, якія, ну, вот мусіць толькі мы з ім і можам зрабіць, што вот менавіта вот як бы найлепшым чынам, калі это атрымаецца гэта ў нас. Мы вельмі хочам зрабіць, можа, нават бліжэйшым часам, але гэта толькі хочам. Это ніяк не звязана з... Можа, я намякну, я просто, што патлумачыць, што мы хочам і што мы можам. Одну рэч сказаць, што у нас ёсць планавая тэма, у нас ёсць вялікая работа, якую мы хочам ці не хочам, мы все роўна робім. То есть мы, вот, якая зусім іншая. То есть это не ёсць наш асноўны час, вот, як бы, акадэмічнай работы. Вот, і вот то, што мы хочам зрабіць такую кампаратыўную карціну беларускай традыцыйнай карціны свету, карціна не надта я і выразілася. Значит, вот гэта беларускае светамысленне, вот то, пра што ідзе гаворка ў гэтых кнігах, паглядзець на гэта з пункту гледжання, ну, як мінімум, заходняй традыцыі. Значит, такім чынам паглядзець вельмі добра на генеалогію беларускай традыцыі. Мы з гэтым пастаянна сутыкаемся ў працы. Мы сутыкаемся з тым, што нам, напрыклад, ёсць некаторыя рэчы, якія ну, нават дагэтуль могуць дзесьці быць жывымі ў беларускай традыцыі, якія фрагменты якой, нейкія элементы якой старэйшыя і за Беларусь, і за беларускую мову, і старэйшыя там за славянскія мовы. І калі мы іх не знаходзім у іншых культурах, это не значыць, што іх там не было, значыць, што проста беларуская культура іх захавала. То есть мы выходзім часам на рэчы, якія, ну, відавочна сягаюць каранямі у зусім іншую, вельмі глыбокую старажытнасць, калі само гэтае светамысленне афармлялася, калі не зараджалася. Таму што зноў-такі, ну, тут як базавае разуменне павінна быць заўсёды, што мы ніколі не жывем у свеце, мы заўсёды жывем у карціне свету. І карціна свету мяняецца ў адпаведнасці з тым, як мяняецца грамадства, як мяняецца чалавечая думка, але тым не менш, яна закладзена в нейкія рамкі. То есть мы все роўна бачым формы і колеры, а не квантавы суп. Да? То есть, і не таму, што яны ёсць, іх няма. Візуальны інтэрфейс. Нават, это як бы толькі адзін такі малы прыклад. Вельмі спрошчана, але проста, што гаворка пра тое, што нейкія вот гэтыя канцэптуальныя рамкі разумення свету былі закладзеныя вельмі даўно, і мы все роўна в гэтых рамках знаходзімся, альбо мы гэтыя рамкі цяпер ламаем, але ламаем, наколькі свядома мы гэта робім. І мы бачым, што беларуская культура захавала штосьці супольнае з часоў, ну, вельмі ранняга станаўлення заходніх культур. То есть это вот, і калі там Сергей больш, відаць, яму відаць цікавей індыйскія паралелі, санскрытскія і такое ведычнай Індыі параллели беларускія. Это не параллели, это не тое слово. Это зноў-такі дзесьці гэтыя, калі беларускія фактары, ці, як это сказаць, это evidence сягае таго часу, калі гэта яшчэ штосьці было супольным. Вось, і яму цікава таксама старажытная Грэцыя. Старажытная Грэцыя, она таксама цікавая мне, але мне найцікавей старажытны Блізкі ўсход, на якім увогуле эта пісьмовая цывілізацыя заходняя пачалася, і адкуль яна, заходні свет, адкуль вырастаў. І проста паглядзець на беларускую культуру з пункту гледжання прасторы і часавага кантынууму свайго. Потым, безумоўна, у нас была ідэя, она таксама была закінутая
Усаковым, але цяпер мы не ведаем, ці яна будзе, але праца над ёй рабілася. Гэта зрабіць, гэта мы не рабілі такога раней, зрабіць такую своеасаблівую беларускія кнігі мудрасці, ці кнігу мудрасці. Это такая была эта традыцыя кніг мудрасці, она таксама была ад самай старажытнасці в розных культурах. І гэта паглядзець зноў-такі, пачынаючы там ад прыказак маралізатарскіх прыказак і прымавак, што правільна, што неправільна, што добра, што недобра, што рабіць, што не рабіць, ад прыказак і прымак і фальклору, і зноў-такі у аўтарскую культуру, пераважна ў старажытную культуру аўтарскую, зноў-такі там ад сярэднявечча, рэнесансу, і паглядзець, што зрабілася ў асветніцтве і што мы маем цяпер. То есть это таксама у нас такі, як это сказаць, нават больш-менш як праект оно аформлена, але ці будзем мы яго рабіць, ці не будзем, это залежыць вельмі шмат ад чаго. Потым, безумоўна, у нас недаробленая работа проста па беларускай менавіта металогіі, менавіта па зборы. З гэтага было зроблена шмат зроблена, але ў тым, што зроблена, зразумела, што яшчэ вельмі шмат куды ёсць рухацца. У нас ёсць яшчэ, ладно, я не буду казаць, потому что это, может быть, это зусім не трэба это казаць, але просто што ёсць... Аматар міфалогіі ёсць, што будзе што пагартаць, паглядзець. Ёсць неапублікаваны матэрыял нават. Это раз. Ёсць вельмі шмат недаасэнсаванага матэрыялу. Таму што все ж такі фалькларысты не асабліва зацікаўленыя. Яны зноў-такі ідуць вельмі глыбока. У нас ёсць вельмі глыбокія фалькларысты, у тым ліку аўтары нашых кніг, як Тацяна Валодзіна, як Уладзімір Лобач, гісторык, Дзмітрый Скварчэўскі, яны ідуць вельмі глыбока. Аднак зноў-такі гэтай што это такое і чаму яно так, тут трэба асобная работа. То есть работа, якая сягае глыбей, ці далей, ці шырэй за межы толькі беларускага матэрыялу. То есть тут все роўна павінен быць это цывілізацыйны матэрыял. А цывілізацыйны матэрыял, это зноў-такі ён вымагае іншага кшталту ведаў, якіх у нас все ж таки бракуе. Так. То есть праекту, у прынцыпе, многа. Але будзем іх рабіць, не будзем іх рабіць, это вельмі шмат ад чаго залежыць. Дзякуй тады за гэты праект. Будзем чакаць наступныя. І як мы сёння даведаліся, што вы таксама малюеце на міфалагічную тэму, пакажаце, можа, некалькі сваіх прац? А у нас дуб у нас там на выставе, ці тут? Тут? А давайте мы тады з яго пачнем.